Пачынаем выпуск з навіны, якую найбольш актыўна абмяркоўвалі сёння ў абласным цэнтры. У сацыяльных сетках з'явілася інфармацыя аб выкідзе аміяку на гомельскім хімічным заводзе. На прадпрыемстве аміяк выкарыстоўваецца для вытворчасці складаных мінеральных удабрэнняў. Сітуацыя, якая ўзнікла сёння на заводзе, класіфікуецца як інцыдэнт. Примерно в 11 часов произошло кратковременное срабатывание предохранительного клапана склада аммиака с последующим выходом аммиачной воды наружу. Объем примерно составил порядка 50 литров. Силами технологического персонала была устранена вот эта неполадка. Естественно, нейтрализация сопровождается с выделением запаха аммиака, который почувствовали многие, в том числе и работники завода. Это продолжалось не более 20-30 минут, и, собственно, потом ситуация стабилизировалась. Оперативно в течение вот этих 20 минут было развернуто определение предельных допустимых концентраций паров аммиака в воздухе рабочих зон, а также на территории предприятия. Превышений не было установлено. Для расследавання інцидента на гомельскім хімічным заводзе створана спецыяльная камісія. Разам з тым на прадпрыемстве ўпэўнены, што падстаў для хвалявання насельніцтва няма. Чалавек адчувае пах аміяку ў паветры, нават калі канцэнтрацыя рэчыва менш дапушчальных нормаў у 14 разоў.